Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дорогие сябры. Я думаю, что многие из вас, кто был в Бресце, скажут, что это вельмі прыгожы, вельмі цудоўны город. И, безумоўна, Брестская крепость – это той символ нашей непорушности, символ нашей свободы, символ нашей незалежности. И, конечно, вельмі прыемна, калі сустракаешься з людьми з Бреста. Вот сегодня у нас такая гостья, якая приехала до нас на программу з Бреста. И это Демидович Татьяна Анатольевна. Добрый день, Татьяна Анатольевна, вітаю вас. Мне цікава не толькі самой писателя і быць падтрымкай для тых, хто схільны да творчасці. Вось так вот сваё крэда абазначила Татьяна Анатольевна, і некалькі слоў пра яе. Татьяна Демидович – письменница. Народилася и живет в Бресте. Там у 1995 году поступила на филологичный факультет Брестского державного университета імя Пушкина. После его заканчэння в 2000 году працавала власным корреспондентом информационного агентства и кіраўніком литературного клуба «Литера». У 2017 году стала старшынёй Брестского областного отделения громадского объединения «Союз письменников Беларуси». Дебютовала у друку в республиканском литературном молодежном часописе «Першацвет». Автор сборника прозы и книг для детей. Друкавалася ў перыядычным друку і калектыўных зборніках. З'яўляецца лаўрэатам шматлікіх літаратурных конкурсаў і ўладальніцай медаля Францыска Скарыны. Татьяна Анатольевна, ну вось медаль Францыска Скарыны вы атрымалі зусім недавно. Я віншую вас з гэтай узнагародай. І, конечно, не так часто наши творцы атрымліваюць такія дзяржаўныя высокія ўзнагароды. Скажите, вось ваш шлях у творчасці якім быў? Ён быў цікавым, ён быў вельмі такім разнастайным. Пачала займацца творчасцю яшчэ ў студэнцкія гады. Першы раз апублікавалася ў часопісе «Першацвет». Прычым гэта была такая неверагодная радасць. Нас віншавалі настаўнікі усіх тых, хто быў апублікаваны ў гэтым часопісе. І, канешне, у ўзнагародах сёння гэта вялікая адказнасць перад калектывам нашых пісьменнікаў, перад чытачамі. У гэтай узнагародзе праца ўсіх пісьменнікаў, бібліятэкараў, настаўнікаў, усіх, хто нам дапамагае і дапамагаў. Вы вучыліся у педагагічным універсітэце, тады быў інстытут, я памятаю, у Брэсце. І калі гаварыць пра літаратуру, калі гаварыць пра мову беларускую, то, конечно, роля Владимира Колесніка была вельмі значная в універсітэце і ўвогуле на Брэшчыне, так? На жаль, калі я прыйшла ўжо вучыцца ва універсітэт, Владимира Андреевича не было ўжо ў жывых, але яго традыцыі, яго навука, яго любоў да мовы, да літаратуры была перададзена нам, ягоным вучням. І для нас гэта таксама было вельмі важна. Гэта былі такія крылы, натхненні, каб самім спрабаваць штосьці пісаць, дакранацца да беларускага слова, адкрываць для сабе вось гэтыя шляхі у літаратуры, знаёміцца з імёнамі, са славутымі імёнамі беларускімі. Таму, канешне ж, школа Владимира Колесніка, яна ва ўсіх у нас, у тых, хто вучыўся ў універсітэце брэсцкім. Ну вось да гэтага часу, пакуль вас абралі старшынёй Брэсцкага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, вы працавалі у такім аб'яднанні, як «Літера», так? Так. Што гэта за аб'яднанне? Чым вы займаліся там? Калі я пачала сама пісаць, мне было цікава таксама, як пішуць другія пісьменнікі, як пішуць пачаткоўцы. І ўзнікла такое жаданне знайсці
аднадумцаў. І тады ўзнікла такая ідэя стварыць літаратурны клуб пры Доме культуры. Абантаныя гэтай ідэі мы сабраліся і зрабілі вось такое аб'яднанне. Канешне, першая задача была гэта падтрымліваць усіх творчых людзей, ладзіць вечарыны, а таксама выпускаць кнігі. Вось «Карусель», «Сіла слабасці», «Літаўра». У гэтых кнігах змешчаны творы як прафесійных пісьменнікаў, так і аматараў. І для нас было вельмі важна збірацца, абмяркоўваць творы. Гэта была такая своеасаблівая школа літаратурнага майстэрства, бо кожны вучыўся і на сваіх памылках, глядзеў, як робяць гэта прафесіяналы. І я думаю, што літара для мяне стала такой першай прыступкай на шляху да творчасці. Конечно, калі прывесці вашу цытату, у свой час тэлевізор быў монстрам, больш страшным за тэлефон і камп'ютар. Менавіта ён калісьці з'еў нашу велізарную шафу з кнігамі. Вы мелі на ўвазе шафу уласную ці увогуле як збіральніцкі вобраз такі? Ну, тут, канешне, і так. Сапраўды, мы выраслі ў той час, калі кніга была найвялікшай каштоўнасці. Я сама брашчанка, і я ведаю, як папаўнялася наша хатняя бібліятэка. Кніга – гэта адкрыццё новага сусвету. Калі трапляла да нас новая кніга, гэта значыць, адкрываўся новы свет. І зараз, на жаль, так атрымоўваецца, што кніга дзесьці ўжо знаходзіцца не на галоўным месцы. Гэта не ў маёй хаце, а наогул. Магчыма, будзе час, калі наогул кнігі будуць толькі знаходзіцца ў музеі. Усе будуць чытаць у электронным выглядзе кнігі, мабыць, наша наступнае пакаленне. Але вельмі хацелася, каб жывое слова, каб сапраўдная літаратура жыла, каб сапраўды людзі, нашы дзеці выбіралі лепшае, яны цягнуліся да сапраўднага. Не хочацца, каб мы згубілі кнігу, і ўсё-такі хочацца верыць, што кніга застаецца. Конечно. Таму што вы ж ўсё-такі таксама кнігі выпускаеце, і я думаю, што ўсё-такі кніга – гэта тое, што чалавецтва можа чым ганарыцца. Кніга – гэта тое, чым чалавецтва жыло ўсе гэтыя часы. І я думаю, што ўсё-такі трэба рабіць так, каб кніга ўсё-такі заставалася. Скажыце, калі ласка, вось «Саламяны дом» – гэта кніга кароткіх апавяданняў. Вот гэта ваш жанр галоўны? Так, рэалізм – мой галоўны жанр. У гэтай кнізе я ў асноўным расказваю пра дзяцей і сталых людзей, бо дзеці, у іх усё толькі пачынаецца. Іх свет – гэта свет наіўнасці, свет такой дзіцячай радасці. А ўжо чалавек сталы – гэта чалавек з вялікім вопытам, чалавек з такім цяжкім лёсам, бо лёс рэдка бывае лёгкі. І вельмі цікава убачыць, як дзеці адчуваюць усё, што з намі адбываецца. І гісторыі, якія напісаны увайшлі ў кнігу «Саламяны дом», гэта гісторыі аб простых людзях, якія проста жывуць, і гэта простае жыццё таксама вельмі цікавае. Вось зноў крыху пафіласофствуем, як пра кнігу, так і пра памер твора. Гэта не значыць, што кароткія апавяданні, я таксама пішу кароткія апавяданні, што яны выцесняць такі жанр, як раман, як вы лічыце? Канешне, не выцеснят, але зараз у нас чытач такі дастаткова лянівы, і, канешне, кароткія апавяданні больш прыцягальны для сённяшняга чытача. Кожны хоча атрымаць інфармацыю ось адразу. І для пісьменніка вельмі
вельмі важна сканцэнтраваць вось гэтую думку сваю, сканцэнтраваць галоўнае і ўжо даць у такім гатовым выглядзе. Але, канешне, хацелася б, каб чыталі і раманы, і аповесці, бо калі чалавек чытае аповесць, раман, яго душа пачынае больш працаваць. Ён становіцца на бок гэтага героя, ён пагружаецца ў той час, які адлюстраваны. І ад гэтага ён узбагачае сабе сваю душу, сваю гісторыю, сваю асабістую гісторыю. Тетяна Анатольевна, ну вось тое, што вы сталі уладальніцай медаля Францыска Скарыны, гаворыць пра тое, што ўсё-такі наша літаратура знаходзіцца не толькі ў сталіцы, і што наша літаратура адзначаецца не толькі ў сталіцы і ў сталічных пісьменнікаў. Скажыце, а вот усё-такі у чым спецыфіка творчай работы, творчай дзейнасці, скажем, не ў сталіцы, а на Брэшчыне? Я думаю, што чытач у правінцыі, чым мы глыбей апускаемся, альбо наадварот здымаемся, ён больш такі чулы. Бо калі мы сустракаемся з чытачамі ў правінцыі, яны па-іншаму нават адносяцца да пісьменніка. Бо калі прыязджае ў маленькую вясковую школу пісьменнік, выходзіць сустракаць уся вёска. Там адчуваеш, абвострана адчуваеш, як патрэбна гэтае слова, як патрэбна кніга, як патрэбна данесці ў сваіх творах усё ж такі гэтую дабрыню, гэтую любоў да свету. Бо кожны чытач усё роўна, якая не была бы кніга, ён шукае надзею, ён шукае адказы на свае пытанні і вельмі хоча, каб гэтыя адказы былі станоўчымі, каб яму дапамог у гэтым пісьменнік. Ну, як вы лічыце, вот творчасць павінна падымаць чалавека, рабіць яго лепшым, уздымаць самыя такія гуманныя, самыя такія высокія ідэальныя пытанні, так? Так, канешне. Творчасць павінна дапамагаць чалавеку дасягнуць нейкіх такіх асабістых ідэалаў, уздымацца над усімі праблемамі. У кожным творы павінна быць надзея. І павінна быць такая дабрыня. І вельмі важна для чытача адчуць, што побач з ім ёсць яшчэ чалавек, ёсць пісьменнік, які таксама яму дапамагае рабіць добрыя ўчынкі, дапамагае яму рухацца ў бок дабрыні, у бок нейкага такога імкнення да лепшага. А цяпер наша традыцыйная пытанка. Першае такое пытанне, як бы вы растлумачылі такі выраз «любіць сваё»? Па-першае, адчуваць такую моцную сувязь з продкамі, з людзьмі, якія перадалі нам сваю мудрасць, свой вопыт, і папаўняць сваёй штодзённай працай скарбонку, духоўную скарбонку. Уявіць такую магчымасць, з кім бы са знакамітых, выбітных асоб з беларускай гісторыі вы хацелі б сустрэцца? Я бы хацела сустрэцца з Максімам Богдановичам, бо гэты чалавек падарыў вось такую, падарыў незвычайную прыгажосць пачуццяў, эмоцый. Ну, ось якія тры месцы, скажам, у Беларусі вы б хацелі, каб наведаў кожны з нас? Канешне же, горад Брэст, бо ў гэтым горадзе я нарадзілася. Па-другое, гэта горад Полацк, бо упершыню я пабывала і пачала сваё вандраванне па Беларусі з гэтага горада. І трэцяе месца – гэта прыродны заказнік Палескае Прыбужжа, дзе працавалі мае бабуля і дзядуля. Гэта самае прыгожае месца, багаты раслінны мір, дзе кожны дзень дае магчымасць адчуць прыгажосць нашай роднай прыроды. Ну што ж, вы зацікавілі, я там ніколі не бываў, і, канешне, хочацца таксама пабываць. Ну, і каго вы зараз чытаеце, і каго параілі пачытаць нашым тэлегледачам?
Параіла бы, канешне, чытаць брэсцкіх аўтараў, кнігу Зінаіды Іосіфаўны «Дудзюк», «Слодычы атрута», пісьма вайны Александра Валковіча. Дзівосная кніжка выйшла у Мікалая Бусько «Лясныя дзівосы», кніжка Маргарыты Прохар «Восень у Вільнюсе». Ну што ж, цікавыя вашы былі думкі, цікавая, думаю, гаворка для нашых тэлегледачоў. Я нагадаю, што сённяшняй маёй госцяй была старшыня Брэсцкага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, уладальніца медаля Францыска Скарыны Таццяна Дземідовіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.